Нас не покидай, нас не покидай, Иисус, нас не покидай. Ты сказал, что без опеки не покинешь человека. Щиро просим ласки Божей, без якой мы жить не можем. Нас не покидай, нас не покидай, Иисус, нас не покидай. Кто нас грешных уратує, хто городних пошкодує, Твоє серце добротливо, усім людям літостиво. Нас не покидай, нас не покидай, Иисус, нас не покидай. Иисус, до Тебе вздыхаем, к Твоему сердцу припадаем, там надейный порятунок, наша радость и мацунок. Нас не покидай, нас не покидай, Иисус, нас не покидай. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Бог у святым месте Своим, и Он збирає народ свой у Своим доме, и Он силу и моц дає народу Своему. Гэтымі словамі антифону на ўваход распачынаем святую імшу у сераду 17 звычайнага тыдня. Прадставім Пану Богу просьбы і інтэнцыі, з якімі мы прыходзім на гэтую святую імшу, каб дзякаваць за атрыманыя ласкі і дары, а таксама прасіць Яго святога заступніцтва у нашым штодзённым жыцці. Гэтая святая імша ахвяроўваецца ў інтэнцыі падзякі Пану Богу і Маці Божай за пражытых 55 год ад Паўла Трот з просьбай аб Божым благаслаўленні, заступніцтва Маці Божай, святога Міхала Арханёва, святога апостола Паўла, аб ласцы здароўя душы і цела для яго на дальнейшыя гады яго жыцця, таксама просіць за сябе і за сваіх блізкіх. А цяпер станем у праўдзе і вызнаем, што мы з'яўляемся грэшнымі і слабымі, каб мы маглі годна ўдзельнічаць у гэтай найсвяцейшай ахвяры. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амен. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе,
Помолімся. Боже, оборонця усіх, хто на Тебе спадяється без Тебя нічого моцного, ні святого, а то ли нас Твоей милосердности научи нас мудро користаться земными добротами, кап'яни вяли нас до добра вечного, проспана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, и яки с Тобой живи во владарицу едности Духа Святого, Бог празу все веки вечные. Amen. Читання книги Зыходу. Калі Моисей сыходзіў з гары Сінай, трымаючы ў руках дзве табліцы сведчання, ён не ведаў, што ад размовы з панам зяла скура твару ягонага, і ўбачылі Айрон і ўсе сыны Ізраіля Моисея. Вось скура ягонага твару зяла, таму што яна зяла. Таму яны баяліся падысці да яго, але Моисей паклікаў іх, і Аарон разам з усімі кіраўнікамі сходу вярнуліся да яго, і Моисей размаўляў з імі. А пасля падышлі ўсе сыны Ізраіля, і ён наказаў ім усё, што сказаў яму пан на гары Сінай. Калі Моисей закончыў гаварыць з імі, засланіў пакрывалам твар свой. І калі уваходзіў Моисей да пана гаварыць з ім, ён здымаў пакрывала аж да выйсця свайго. Калі ж выходзіў, перадаваў сынам Ізраіля ўсё, што яму было загадана. І бачылі сыны Ізраіля аблічча Моисея, як зяе скура Моисеевага твару, але ён засланяў пакрывалам твар свой, пакуль не ўваходзіў гаварыць з панам. Гэта Слово Божие. Ты найсвятейший, Боже наш и Пане, Ты найсвятейший, Боже наш и Пане. Узвеличивайте Пана, Бога нашего, поклонитесь у подножия Ягонага, бо Он святый. Ты найсвятейший и Пане. Моисей и Аарон серед Яго святого, и Самуэль серед тых, хто закликал имя Ягонае. Яны кликали Пана, и Он отказывал им. Ты найсвятейший, Боже наш и Пане. Промовлял да их у слупе в облака, яны заховали заповеди и загады, что Он дал им. Ты найсвятейший, Боже наш и Боже наш Пане, Ты им отказал. Богом литостивым Ты был для их, али карал их за провины ихния. Ты найсвятейший, Боже наш и Пане. Узвеличивайте Пана, Бога нашего, и поклонитесь на горы Его святой, бо святый Пан Бог наш.
назваў сябрамі вас, кажа пан, то ўсё, што чуў ад Айца майго, я сказаў вам. Аллилуйя, аллилуйя, Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Macwieja. Хвала Тобі, Пане. O той час Jezus сказал народу: «Владарство небесное подобне до скарбу, схованого у полі, який знайшов чоловік і утаїв. І радості ад гэтага ён ідзе і прадае ўсё, што мае, і купляе гэтае поле. Яшчэ владарство небеснае падобна да купца, які шукае прыгожых пярлін. Знайшоўшы адну каштоўную пярліну, ён ідзе і прадае ўсё, што мае, і купляе яе». Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Уміловану Христе Пану, брати і сестри, далі триваємо у наших розважаннях відносно навчання нашого Збавці Єсуса Христа. І ми від понеділку розпочали цикл розважань, у яких Єсус навчає своїх учнів і народ вибраний у приповістях. Вельмі добра ведаем тое, што Jesús, ён прыйшоў да простых людзей, каб шукаць авечак загубленых не з кніжнікаў і не з фарысеяў, а з простых людзей. І таму Jesús Христос, ён, скажем так, бярэ, скажем так, в сваім навучанні выкарыстоўвае прыпавесці усе тыя жыццёвыя сітуацыі, якія былі вельмі блізкія для людзей, каб паказаць ім владарства Божае, владарства нябеснае. І нягледзячы на тое, што, казалось бы, тое, што можа быць у дзейсейшых часах з'яўляецца неактуальным, скажем так, таким нікчемним і малим у наших вачах, але у вачах Божих яны з'яўляюцца, безумоўна, моцнымі, сильнымі і высакароднымі. Сённяшняй гэтай кароткім Евангеліям Jesús Христос хоча да нас, безумоўна, данесці вельмі шмат. І на першы позірк, мае дарагія, Євангелія, словы тыя самыя, але з кожным разам мы можам для сябе адкрываць штосьці новае адносна асобы нашага Пана Бога ці владарства нябеснага. Сённяшнім Євангеліем Jesús Христос, ён падымае вельмі, скажем так, непростую тему. Тему адносна нашай веры. Jesús Христос падкрэслівае і, безумоўна, ставіць у цэнтры самым галоўным такую думку, тое, што кожны з нас з'яўляецца асобай, асобай індывідуальнай. Няма такога чалавека, як я, яшчэ аднаго на гэтым свеце. Кожны з нас створаны па вобразу і падабенства нашага Бога Айца. Праз сакрамент хросту кожны з нас быў, скажем так, дапушчаны да
скажем так, гэтага збаўчага плану адкуплення Єзуса Христа на крыжы. Таксама Езус кажа пра тое, што, нягледзячы таксама на тое, што усе мы розныя, маем свае плюсы, нашыя мінусы, але у кожнага з нас ёсць свой шлях да веры і свой шлях да Пана Бога. І гэты шлях, ён заўсёды будзе адрознівацца ад усіх людзей, бо, безумоўна, няма нікога, хто бы, скажем так, штосьціка у кагосьціка паўтаралася адносна веры, адносна Бога і увогуле адносна ўнутраных перажыванняў. Бо, безумоўна, Езус ставіць акцэнт на тое, што кожны з нас, ён тое ці іншае ў сваім сэрцы перажывае па-свойму. Хтосьці, напрыклад, як па прыкладзе, скажем так, валадарства нябеснага, якое пададзена нам у Евангеліі, падобна гэтаму скарбу, якое, напрыклад, схаванае, і чалавек, безумоўна, ён шукае, і прыходзіць да нейкіх высноваў і знаходзіць, і ён становіцца, безумоўна, шчаслівым чалавекам. Іншы ж чалавек, наадварот, напрыклад, не робіць ніякіх намаганняў адносна сваёй веры ці адносна пазнання нашага Бога. І, безумоўна, прыходзіць нейкі час, але ўсё ж такі ён таксама знаходзіць гэтую каштоўную пярліну і ідзе, і, безумоўна, купляе яе за шмат вялікую цану. І, на жаль, мае дарагія браты і сёстры, вельмі часта гэтай цаной у нашым жыцці бываюць, напрыклад, сумныя падзеі у нашым жыцці, здарэнні, ці, можа быць, калі прыходзіць нейкая бяда стучыцца ў нашыя дзверы, тады адразу чалавек, ён становіцца больш веруючым, так скажам, чым дагэтуль. Езус Христус, ён, безумоўна, скажем так, ставіць на першы план усё ж такі каштоўнасць нашай асабістай веры, нашага асабістага спаткання з Богам Айцом і Езусам Христом падчас малітвы і таксама падчас святой камуніі, падчас кожнай поўнай святой імшы, калі мы бярэм удзел. Безумоўна, мае дарагія браты і сёстры, таксама вельмі варта часам застановіцца над маім жыцці, над простымі знакамі, над простымі падзеямі, якія адбываюцца ў нашым жыцці. І можа, усё ж такі праз гэтыя моманты, гэтыя падзеі, Езус Христус хоча нам штосьціка сказаць. Амен. Праз Езуса Христа, які прынёс свету Євангеліє, звернемся да Бога ў шчырай мадлітве. Молімся за пастыраў Касцёла, каб у цяжкія хвіліны яны былі для сваіх вернікаў сапраўднай падтрымкай у веры і прыкладам ахвярнай любові. Цябе просім. Памолімся за тых, хто мае ўладу, каб яны не пераставалі імкнуцца устанаўліваць трывалы спакой і справядлівы лад у грамадстве,
Тебе просим. Молимся за наш народ, каб мужна супрацьстаяў п'янству, якое нішчыць нашыя сем'і. Тебе просим. Молимся за моладзь, каб, выбіраючы дарогу свайго будучага жыцця, яны кіраваліся не толькі ўласнымі інтарэсамі, але таксама і тым, што будзе карысным для іншага чалавека. Тебе просим. Молимся ў інтэнцыі гэтай святой імшы, як падзяка за пражытых 55 гадоў ад Паўла Трот з просьбай аб Божым благословленні, опекі Маці Божай, дару Духа Святога, заступніцы святого Михайла Арханёва на кожны дзень яго жыцця, таксама з просьбай аб моцным здароўі душы і цела, просіць за сябе і яго блізкіх. Тебе просим. Молимся за нас тут прысутных, каб мы не адмаўляліся ад абавязкаў, якія Пан Бог даручае нам у нашым штодзённым жыцці. Тебе просим. Усемагутны Божа, выслухай малітвы Твайго касцёла і люду і няспынна напаўняй яго сваімі дарамі праз Хрыста Пана нашага. Amen. О Христе, взнесла я любов, живи у покорных чистых сердцах, и просим скрухой наполняй почути наши и думки. К Тебе мы узносим, Пане наш, молитвы с верою незломной, бо прагнем милости Твоей, пробачь нам грешные учинки. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру прыняў Бог Отец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму касцёлу святому. Усемагутны Божа, прымі дары, якія мы Табе складаем з таго, што, дзякуючы Твоей шчодрасці, атрымалі. Няхай праз моц Твоей ласкі гэтая ахвяра асвяціць нашае зямное жыццё і прывядзе нас да радасці вечнай праз Хрыста Пана нашага. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору сердцы, Узносим их до Пана. подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойче всемагутны, вечны Божа, Ты у любові Тваёй стварыў чалавека, а калі ён заслужыў справядлівае асуджэнне, Ты адкупіў яго ў сваёй міласэрнасці праз Хрыста Пана нашага, праз яго Тваю веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі ўсклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна
Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крвёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і пійце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаем Твое воскресенье и чакаем Твоего прыцця ў хвале. Успоминаючи смерть и з мертвой повстання Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя і келіх збавлення, дякуючи, що учини нас годними стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой розсіяний по усім світі, удосконали його у любові разом з папом нашим Львом, біскупом нашим Владимиром і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули у надії на воскрешення, і про всіх, хто Твоя ласка дійшов з гэтага свету, і дозволь їм убачити святого обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб ми заслужили удел у житті вічним, у єдності з Найсвятейшою Богородицею Панною Марією, со святими апостолами і усіми святими, які спрадвеку подобалися Тебе, каб з ними ми хвалили і прославляли Тебе, про Сына Твоего, Езуса Христа. Праз Христа с Христом і у Христе, Тебе, Боже Отче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Называемся детьми Божьими, ими з'являемся, осмеливаемся казать: Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого,
да ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваны от усялякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и присця Збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай заўсёды буде з вами. З Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленный, покликаний на вечеру ягоную. Пані, я не варты, каб Ты увайшоў да мяне, але скажи толькі слова, і будзе здароўлена душа моя. У знаку хлеба Пан приходить з неба, укритий без світи, правдивий Бог, стався тут тихим, Пан хвали великой, уклінчим же покорно, каб дать ему поклоны, спашенной пред Паном верный люд. Уклінчим же покорно, каб дать ему поклоны, спашенной пред Паном верный люд. Не умею я дяковать, Божа, незначно зусім мое слово. Ты прими мое мовчання, дозволь мне життем своим дяковать. Ты прими мое мовчання, дозволь мне життем своим дяковать. Не умею я дяковать, Божа, незначно зусім мое слово. Ты прими мое мовчання, дозволь мне життем своим дяковать. Молимся.
Panie nasz Boże, my приняли Najświętszy sakrament wieczny z pamięci Twojego Syna. Uczyni, aby ten dar Jego niewykazanej lubowi przyspryniał naszemu zbawieniu przez Chrysta Pana naszego. Amen. Дякуємо всім за супольну молитву. Доручим наше пані Ясногорской, пана Павла и его семью. Твоей обороне даемся, Святая Богородица, у наших потребах не погоршай молением нашим, а до всякой свой пригоды выбавляй нас заусёды, Панна хвалебная и благословленная. O O Pani nasza, opiekunka nasza, sucieszalnica nasza, Ty zastupnica nasza, Synu swojemu nas doruczaj, Synu swojemu nas oddawaj, Synu swojemu nas oddawaj. Pan z wami, I z duchem Twoim. niechaj was błogosławić Bogu Всемогутny, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie u supokoi Chrysta. Dziękuję Panu Bogu. Pragnu być z Tobą, pragnu żyć z Tobą, прославлять имя Твое святое. Маешь для меня планы дивные, мой Отче, Боже мой. Прагну быть с Тобой, прагну жить с Тобой, прославлять имя Твое святое. Маешь для меня планы дивные, мой Отче, Боже мой. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.